Я магу дадаць пра Стрыжака. Пра Стрыжака даже вот эту брудную справу, у мяне заўжды ёсць сведкі. Ольга Миколайчик. Если хочешь, я могу распавесці коротенько. Да, конечно. Если там про то, что он уже, про то, что он сведчыў у суде, про то, что он скраў гранты, про то, что ён, господи, другія справы был, что это вядомы факт, але ж яшчэ факт пра Жыжнеўскага. Ведаеш, гэта такі ганебны факт. Да мяне звярнулась жанчына в 14 годзе, як выйти наўпрамую она захотела на Жыжнеўскую, бо звярнулась до Стрыжака, а ён ей сказал, и сведка Ольга Миколайчик. А он сказал этой женщине, так и сказал: «А зачем помогать этим алкашам?» Вот. И але ж, вот это он сказал, этот человек. Але ж я жанчыне даў контакты, и по тых фондах яна пайшла, по якіх, со слов Стрыжака, адмовілі, фонды далі грошы і купілі кватэру. Не Стрыжака гэта заслуга, а менавіта гэтай жанчыны. Ён тады ўжо працаваў на раз'яднанне беларусаў, украінцаў. І у мяне ёсць сведка Ольга Миколайчик, якая подтвердит гэтыя словы. Вот. Слухай, такія вот. А скажы, калі справы, ласка, ты дарэчы. просто ўжо двойчы узгадаў, што ён нейкі стырыў грант. Распавядзі ў двух словах караценька, таму што, ну, я гэту гісторыю не ведаю. Калі ён быў у Маладым фронте ў Рэчыцы, ён напісаў грант от Маладого фронта. І але ж людзі выконвалі яго як працоўныя задачы, да? План. І калі хлопцы аб гэтым даведаўся, Зміцер Теренців, Алекс, Зміцер Теренців, сведка, яны яго туда выгналі, да? Вось гэта быў факт. Первый скрадзены грант. То бишь я пишу грант, все працуюць, я кладу грошы сабе ў кішэню, а хлопцы радыя, што мы папрацавалі на ніве беларушчыны.